як скруціць дудку, такое зайграе, што ўсім будзе чутка ад краю да краю. Прафесійны віртуоз-выканаўца, кампазітар, дырыжор, прызнаны народны майстар па вырабу драўляных духавых інструментаў. Творца ўзнагароджаны знакам за ўклад у развіццё культуры Беларусі, так сказаць, аўтэнтычны музыка, мудрэц і на дудзе ігрэц. Незлічонымі талентамі гэтага надзвычай цікавага чалавека можна ўсхваляцца бясконца. Музыка, творчасць і культура як стыль жыцця дырэктара Парахонскай дзіцячай школы мастацтваў Пятра Пятровіча Саламенюка, яго неверагодна велічнай, таленавітай асобе прысвечаны чарговы выпуск спецыяльнага праекту тэлеканала «Пінск» «Палеская скарбонка». Если подумать и жизнь возвратить назад и спросить меня, а кем бы я был бы, если бы сначала начать, я думаю, что прошел бы тот самый путь, что прошел. Ну дык грай жа, дудка, каб жа было чутка, каб аж вушы драла, каб ты так іграла, што зямля скакала б. Такіх, як Пятро Пятровіч Саламянюк, у народзе называюць чалавек-аркестр, музыка ад Бога. З маленства ў ім выхоўваліся і развіваліся творчыя здольнасці, захапленне мастацтвам, народнай музыкай і культурай. За плячыма вучоба ў Баранавіцкім музычным вучылішчы па класе баяна, пасля эстрадна-духавое аддзяленне Мінскага інстытута культуры, што спрыяла далейшаму развіццю унікальнага музычнага таленту, гамы, ноты, аранжыроўкі, рэпетыцыі. Лёс кожнага вялікага музыканта няпросты і патрабуе каласальнай працаздольнасці. Тонкасці прафесіі асвойваеш і адточваеш гадамі, днямі і нават начыма, але ж кожны раз знаходзіш нешта незвычайнае, патаемнае, чароўнае. Если подсчитать все года, вернуться назад, я хотел бы в первую очередь поблагодарить тех учителей, которые меня научили музыке, научили понимать прекрасное, понимать музыку, любить культуру Белоруссии. Так на працягу ўсяго жыцця музыка застаецца неад'емнай часткай нашага героя. Ідзе побач, гучыць ад сэрца, чыста, глыбока, велічна. Пятро Пятровіч прафесійна валодае домрай, балалайкай, скрыпкай, кларнетам, баянам, фартэпіяна, трубой, дудкамі, саксафонам, валынкай ці беларускай дудой. Што толькі не грае ў ягоных сапраўды залатых руках. Вось ужо амаль 30 гадоў Пятро Пятровіч Саламянюк узначальвае Парахонскую дзіцячую школу мастацтваў. Да гэтага дзесяцігоддзя працаваў настаўнікам. У цэлым у культуры больш за 40 гадоў. За ўвесь час паказаў сябе выключным арганізатарам, творчым высокакласным настаўнікам і кіраўніком. Мы открывали школу. Это в 1980 году открыли Парахонскую детскую музыкальную школу. Вначале здесь было 60 учащихся, а сегодня, на сегодняшний день 125 учащихся. Вот. Мы развили классы, мы развили творческие коллективы. Кроме того, что дети проходят специальный инструмент, сольфеджио, музыкальную литературу, дети дополнительно проходят изучение других инструментов, проходят, то есть принимают участие в творческих коллективах школы, а их есть у нас много. Хор младших классов, баян-аккордеонный оркестр, ансамбль скрипачей, духовой оркестр, который имеет звание образцовый, ансамбль народной песни и музыки «Красочки», который имеет тоже звание образцовый. Есть вокально-инструментальные ансамбли, вокальные группы есть. Детям заниматься в этих коллективах очень интересно. И я думаю, что только они, может быть, и с таким интересом относятся к своим занятиям в освоении музыкального инструмента, потому что они приходят сюда больше общаться с детьми другими. Они смотрят, как дети другие играют на музыкальных инструментах. То есть чувство локтя, вот это вот их поддерживает, чувство дружбы. Дети здесь развиваются не только в плане то, что. В музыкальном плане умение играть на музыкальном инструменте, понимание творчества композитора и музыкальной грамоты. Здесь они приобщаются к культуре поведения и вежливости по отношению к другим. У штодзённай творчай працы Пятро Пятровіч Саламянюк надае асаблівы сэнс адраджэнню народных традыцый у галіне музычна-песеннага фальклору, духавой музыкі, развіццю дзіцячай аматарскай мастацкай творчасці. Ім створана эксклюзіўная калекцыя народных мелодый і спеваў самабытнай палескай культуры, што гучаць як у традыцыйным выкананні, так і ў ягоных аўтарскіх аранжыроўках і інструментоўках. Творчыя калектывы Парахонскай дзіцячай школы мастацтваў аб'ездзілі з канцэртамі амаль усю краіну і гарады бліжняга замежжа. Самы тытулаваны з калектываў, узорны ансамбль народнай песні і музыкі «Красачкі», скарае вяршыню за вяршыняй і не збіраецца спыняцца на дасягнутым. Ансамбль неаднаразова ўзнагароджваўся граматамі і дыпломамі Міністэрства культуры Беларусі, Брэсцкага аблвыканкама, аддзела ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Пінскага райвыканкама. Грай, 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 грай веселей. Заиграй песню, каждый третий. Бабушки не туды, ноги тоже не туды. Понятно, не туды, ноги тоже не туды. Пятро Пятровіч Саламянюк — заснавальнік і кіраўнік узорнага дзіцячага духавога аркестра, які быў створаны ў 1992 годзе і па праве лічыцца магутнай творчай сілай не толькі школы, але і ўсёй Піншчыны. Незлічоныя перамогі, дыпломы, граматы, фестывалі. Сёння ў рэпертуары аркестра больш за 50 твораў: маршы, вальсы, песні ваенных гадоў, песні і мелодыі з кінафільмаў, творы беларускіх, польскіх, украінскіх, рускіх кампазітараў, апрацоўкі народных мелодый, творы для салістаў з аркестрам. Там, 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 раз, два, раз, два. Пятро Саламянюк — прафесійны віртуоз, выканаўца і кампазітар. Усе апрацоўкі песень для духавога аркестра зробленыя ім асабіста. Таксама маюцца ўласныя музычныя творы. Акрамя ўсяго, дырэктар Парахонскай школы мастацтваў, прызнаны майстар па вырабе драўляных духавых інструментаў, якімі сёння карыстаюцца музыканты заслужанага аматарскага калектыву «Палескія зоры» Пінскага дома культуры, фальклорнага гурта «Купаленка» Беларускай дзяржаўнай філармоніі. А вырабленая народным умельцам дудка захоўваецца ў музеі пры Беларускім універсітэце культуры і мастацтваў. Сёння музыка ўспамінае, як калісьці ўсё пачалося: з дзяцінства, з дзядулінай скрыпкі. Была ў жыцці нашага героя і армія, дзе ён таксама праз некаторы час трапіў у ваенны аркестр, дзе на працягу года быў дырыжорам. Так лёс кожны раз нібыта наўмысна знітоўваў Пятра з музыкай. Творца прызнаецца, што яму заўсёды вельмі хацелася займацца менавіта беларускім фальклорам, культурай і традыцыяй продкаў, бо перакананы, што народныя мелодыі — мелодыі лепшыя. И я на вот этой дудочке, которая называется дудка кена. Она складная, раздвижная, здесь все с подстройкой. Вот. И так красиво как получается. Любоў да народных традыцый прывяла нашага героя і да рамесніцкай дзейнасці. Так пачаў вырабляць аўтэнтычныя духавыя інструменты. Што цікава, Пятро Пятровіч, дудар самавук, сам зрабіў сабе такарны станок. На асабістым вопыце вучыўся ствараць старадаўнія дудкі, ражкі і не толькі. Когда мне сильно уже надоест, то есть голова уже устает от всего этого, от музыки, я прихожу вот в этот кабинет, достаю это дерево, которое уже сохнет и по 15, и по 20 лет уже сохнет. Разные древесины здесь. Есть клен, есть граб есть. Есть ясень, есть дуб, всякая древесина. Есть бузина. Так вот, беру я, давайте смешиваю такую брусок. Ну, естественно, обрезаю, чтобы не было трещин. Обрезаю по бокам, ищу место. Видите, то есть трещин есть, я вот здесь обрезал. И, вот, допустим, мне надо инструмент дудочка. Вот, допустим, инце. Слой инце. Вот такую, допустим, сделать. Здесь 320 миллиметров длиной. Ну, мне, естественно, надо, чтобы с запасом это все было, чтобы, знаете. Сначала беру я, заправляю тиски, это полено, как вам, брусок заправляю тиски, дрель заправляю длинное сверло, длинное сверло, то, к примеру, вот такое сверло заправляю, которое на 13. Просверливаю сквозное отверстие. И так получается вот такое отверстие. Вот такое отверстие получается. И дорабатываю. Вот видите, такое вот. Это на 14. И оно, видите, как, такой, как нож режет. Вот, беру в руке. Вот я сюда пойду. Чтобы не мусорить. Выбрасываю. Вот это 14 и здесь 14 насадка. Вот я заправляю. Сюда заправляю. Так, заправил. Заправил. Здесь процесс очень длинный, но в конце концов должна получиться вот такая деталь. Вот такая деталь должна получиться. Это уже готовое. Вы спросите, к чему это? Это дудочка будет. Вот это к ней первая часть, а это вторая. Обработать с концов, пока только вырезаны, и будет вставляться. Почему здесь такое уже обугленное? Нет, это не обугленное, это сваренное. То есть у меня есть такой раствор, я развожу специальный, оно растительное масло, дальше смола из сосны и натуральный воск пчелиный. Вот я развожу и вот плитка загреваю на до кипения. Я всаживаю вот эту вот заготовку этой стороной, для того, чтобы оно сузилось и никогда уже не двигалось, не двигалось туда-сюда. Ни плюс, ни минус не становилось. Уже никогда, оно будет всегда на месте. То есть само вот этот раствор, он выталкивает влагу с древесины, и она уже сжимается до тех пор, что там нету никакой влаги. Вот примерно вот такой. Это уже сваренный тростник. Видите? Сваренный и привязанный же окошко, он же играющий. Видите? Вот. Ну, это до другого, короче, а это вот здесь будет. Он будет свариться, и он будет... Видите, он сейчас не входит, а когда я свару, древесина еще сузится, и он как раз будет. Специально такой у меня есть резец внутрь. Вот. Вот засаживается внутрь вот эта вот штучка. Вот такая. Такая. Потом резец, и внутри убирается вот такая канавка длинная. Канавка, чтобы, видите, вот здесь есть вот, канавка. Так есть, она продолжается до тех пор. Под углом идет оно всё. И получается тогда у нас звук. К примеру, еще здесь отверстий нет. Вот это, но уже звук есть. Еще без отверстий. Но уже, видите, она обработана. После всего, когда я уже провару, я закидываю, у меня есть такая емкость, такой желобок длинный, масло растительное закидываю, где 2 недели оно пропитывается. Еще полностью все, смотрите, это пропитано полностью. Для того, чтобы, когда дует, потому что когда человек играет, тогда влага, испарение идет, и дерево будет, понимаете, играть. А когда оно пропитано, все, оно не боится ничего. Тем более проварено, голосник, когда проварен. Он тоже уже специальные растворы. А это уже на века. На века. Вот. И в конце концов получаются такие инструменты. Ну, потом более профессионально, на 10 отверстий, как все играют. Вот такой инструмент. Дудка белорусская сопрано. Самаробная беларуская дуда Петра Петровича Саламенюка унікальная, такая адзіная на Піншчыне. Не проста архаічны духавы інструмент, а цэлая мудрагелістая сістэма. Раней меладычнае гучанне дуды весялухі можна было пачуць на танцах, ігрышчах, кірмашах, сямейных і каляндарных святах. Выраб яе лічыўся справай сакральнай. Сёння дуда перажывае сапраўднае адраджэнне. Цуд ды і толькі: з простага і непрыкметнага драўлянага бруска ствараецца сапраўдны твор мастацтва, самабытны, аўтэнтычны, загадкавы, які дорыць непаўторныя мелодыі і энергетыку. Галоўнае ў любой справе, прызнаецца майстар, шалёнае жаданне, энтузіазм, інакш нічога не будзе. Как это я делаю? Я не знаю, может, мне Бог импульсы посылает. Вот. Я говорю, что учителей у меня не было по изготовлению музыкальных инструментов. Все сам, сам, сам добивался. Вот. И если раньше я тратил времени много на изготовление того или другого инструмента, ну, я думаю, сейчас уже довольно быстрее бы сделал, потому что я уже знаю все тонкости, особенно, знаете, вот вроде бы трубочки вот этой дуде, трубочки обыкновенные, но даже если я выстрою по отдельности каждую трубочку, выстрою, они буду строить правильно, допустим, под баян, что выстрою, фортепиано выстрою, затем я эти трубочки, они же занимаются, все занимаются эти трубочки. И если я опять обратно их соединю именно в стоки, они не будут строить. Поэтому допуск должен быть плюс-минус. Где раньше воздух доходит сюда, в играющий чантер или в бурдоне. Пятро Пятровіч Саламянюк двойчы быў узнагароджаны граматай Міністэрства культуры, нагрудным знакам за ўклад у развіццё культуры Беларусі, які, дарэчы, адзіны на Піншчыне і пяты ў вобласці, адзначаны граматамі і дыпломамі Брэсцкага абласнога савета дэпутатаў, Брэсцкага аблвыканкама, галоўнага ўпраўлення культуры Брэсцкага аблвыканкама, занесены ў беларускую энцыклапедыю «Дзеячы культуры, навукі і рэлігіі Піншчыны». Неаднойчы быў на дошцы гонару Пінскага раёна. Патрабавальны, тактоўны, творчы, музыка і майстар з самай вялікай літары. Музыка для меня, значит, все, это моя жизнь. Вот. Коль я связал свою жизнь с музыкой, значит, она будет до конца моих дней. Цікавага чалавека, нібыта цікавую кнігу можна спасцігаць усё жыццё. Час толькі паглыбляе ўсведамленне іх сапраўднай гістарычнай значнасці, глыбіні і велічы. Гэткія кнігі і людзі ёсць у кожнага народа. Менавіта такім самабытным асобам нашага рэгіёну і іх адмысловай творчасці прысвечаны спецыяльны праект тэлерадыёкампаніі «Пінск» «Палеская скарбонка». Да новых сустрэч, да новых герояў.